Божа, які ты ёсць на свеце, звяртаюся да цябе. Бо вельмі галосіць душа і балюча на сэрцы. Хачу пачуць, Усявышні, за што пакараў ты маю шматпакутную зямлю, матухну? Чым жа яна вінаватая перад табою? Вось і прымусіў раскуты, раз'юшаны атам на развітанне растайнае кланяцца пуням і хатам, кланяцца студням, дрывотням, тынам, азяродам, зазелянелым садам і засеяным агародам. Вось і настала пара развітацца з сабакам і з пеўнем, гэткім вясёлым, чырванабародым і спеўным. Моўчкі пагладзіць. Ці ўдасца пабачыцца зноўку? Дужа слухмяную, з чорным цяляткам, кароўку. Нехта галосіць, а нехта бязладна ляпеча. Бабка ж Аўдоця ніяк не расстанецца з печчу. Перамаўляецца з ёй напаўголаса, нібы з жывою. І да ляжанкі хінецца сваёю сівой галавою. Як жа ты будзеш адна, без мяне, мая любка? Ты ж не пліта, не камін, не буржуйка, не грубка. Я ж цябе толькі сухімі дрывамі паліла і перад святамі свежаю крэйдай бяліла. Столькі гадкоў мы жылі з табой дружна і міла. Ты мяне грэла, карміла, не дужа дыміла і засланіла не раз перад смерцю самою. І засталася са мною сяброўкай маёй і сям'ёю. Мужа забіла вайна, а блакада дзяцей загубіла. У галадуху радню ўсю забрала магіла. Толькі з табою і падзелішся скрухай і горам. Мы і паплачам удвюх, і паскардзімся, і пагаворым. А вось цяпер і зусім давякую адна я. Хто будзе з нас шчаслівейшы? І Бог сам не знае. Перахрышчу я, дазволю цябе тройчы на ростань і абагрэю з давён прыхаванай бяростай. Двор свой пакінула бабка спакойна і смела. Толькі з аўтобуса доўга на родную вёску глядзела. Бачыўся ёй пачарнелы ад часу дамок і, як дыханне, над комінам сіні.